На беластоцкіх вуліцах папросту раіліся зоркі. Шкада толькі, што ўсім было не да смеху. Людвік Семпалінскі. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз БССР, перад гісторыя наадварот, частка 25. Пакуль яшчэ мусім трымацца сутыку 1939 і 40-го гадоў, бо па-за нашым расповедам застаўся вялікі корпус артыстаў, якія апынуліся ў Беластоку ў першыя месяцы Другой сусветнай вайны. Скажам, раней мы паспрабавалі аднавіць пайменны склад джаз-аркестры Гольда Петерсбургскага Ляндау і джаз-голу Юранда, але акром гэтых двух калектываў у штат заходняй філіі Белдзярж-эстрады уваходзілі яшчэ 14 артыстаў, прынамсі па стане на верасень 40-го. Поўнага афіцыйнага спісу не захавалася, але некаторыя прозвішчы, рыхтуйцеся, іх будзе шмат, можна сабраць са старых газетных афішаў. Відавочна, што выступы некаторых з іх не абыходзіліся без джазу. Восемнадцатого 19 студзеня 1940 году, пасля канцэртаў у Менску, Беласток наведала аркестра Якова Скамароўскага, ленінградскага джаз-піянера. Ужо праз 10 дзён, 29 студзеня, аркестра зафіксавала на кружэлцы гэты блюз. Прытым аўтарам на этыкетцы, мы ўжо звярталі на тое увагу у выпуску нумар 4, пазначылі Майсея Феркельмана, хаця нельга не пазнаць арыгінальны матыў рыскага літвака Оскара Строка «Сіняя рапсодыя». Кракатук. У першую зіму савецкага Беластоку некалькі імпрэзаў у гарадскім альбо новым тэатры даў Йосіф Камен. Пра артыста не засталося ніякай даступнай інфармацыі за выключэннем згадак у тагачаснай газеце «Вольная праца». Тэатр без грыму, вечар жывога слова. Йосіф Камен у драме і камедыі. У рэпертуары лепшыя творы габрэйская і еўрапейская літаратуры. У іншай абвестцы да мастацкага слова дадаваліся габрэйскія песні, музыка і танец. Супольна з Каменам пазначаліся наступныя артысты Белдзярж-эстрады і Бакман, Анета Рейзер і Надзя Карэні. Віяленчэліста Бакман адначасова лічыўся гонарам Беластоцкай філармоніі як узгадаваны ўласны кадр. Увечары Камена ён адказваў у прыватнасці за палёт чмяля, Анета за харэаграфію, а Надзя за спевы, у тым ліку за наступны на музыку Ісака Дунаеўскага. Прослушайте отрывок песни «Волга-Волга» в исполнении заслуженной артистки республики Орловой. Скоро
фильм «Волга-Волга» выходит на экраны Советского Союза. Следите за объявлениями. Увогуле песні з кінафільму «Волга-Волга» 1938 году выконвалі і записывалі на плыткі розныя савецкія і менавіта джазавыя аркестры. Рэцэнзэнта ад «Вольнай працы» у канцэрце Йосіфа Камена асабліва ўразіў нумар «Джим» на тэкст Мойшы Надзіра пра беднага мурына качагара на параходзе. Ён душыцца ў сваім цесным памяшканні, а ў гэты час на палубе мільянеры пад гукі джазу і звон бакалаў бесклапотна аддаюцца вяселлю. Джим мроіць пра тое, што прыйдзе час, калі ён выйдзе на палубу танцаваць і весяліцца. Сярод вобразаў Йосіфа Камена называюцца бабуля, юнак, паліцэйскі, японскі банкір, кітайскі кулі. Яго мімічны талент уражвае. Голас яго ўражвае таксама музычнасцю і рытмічнасцю гуку. Кракатук. Дэвід Джи Роскіс у сваіх успамінах «Ідышлянц» піша, што Надзя Карэні з'яўлялася супругай Йосіфа Камена. Такая ж экстравагантная, як яе сцэнічны псеўдонім. Аўтар сведчыць, што актор не перажыў вайну, а Надзя ў другой палове 40-х вярнулася ў Польшчу. Дарэчы, згаданы ідыш-пісьменнік з Украіны Надзір пасля заключэння пакту Молатава-Рыббентропа выйшаў з камуністычнай партыі і праз 4 гады памёр у Нью-Йорку. Завітаем ненадоўга ва ўсходнюю Беларусь. Газета СБ за 10 снежня 1939 году піша: «Мазыр. Тут створаная брыгада па мастацкім абслугоўванні калгаснікаў у дні выбарчай кампаніі. У складзе брыгады артысты Віталін і Варашылава, якія выконваюць скетч, выканаўцы карэйскіх гульняў Марагош, выканаўцы рускіх песень Рассветава, баяніста Шышкін. Брыгада выступала ў Нараўлянскім, Ельскім ды Лельчыцкім раёнах, дзе дала 18 канцэртаў. Пад ікарыйскімі гульнямі маюцца на ўвазе акрабатычныя нумары. Між іншым, у гарадах, занятыя саветамі заходняй Беларусі, тады яшчэ працягвалі даваць вулічныя прадстаўленні цыркачы, якіх бальшавісцкая прэса разглядала як спадчыну былое Польшчы, беспрацоўных, што жывуць на міласціну. Згадаем, што цыркавое мінулае мела кінаактрыса Яніна Жаймо з Ваўкавыску, ды Філіп Неўфельд, кіраўнік аддзялення Белдзяржэстрады ў Беластоку, і, канешне, Вольф Месінг, пра якога пагаворам бліжэй да фіналу. Кракатук. Адметна, што таксама ў другой палове 30-х у Мазыры працаваў былы палітвязень, паэт і журналіста Змітро Віталін, сапраўднае прозвішча Сергеевіч. А названы артыстычны дуэт Віталін-Варашылава той жа зімою прыехаў у Беласток пад патранажам Белдзяржэстрады. Кірэль Байман, акардэоны, ён жа Кірыла. Слабадняк, віяланчэліста, Тарасевіч, светлавыя эфекты, Віталін і Варашылава, скетч. У іншым анонсе можна было пабачыць тых жа, толькі скетч замяняў знаёмы нам хор Юранда. На самым пачатку 40-го году, 8 і 10 студзеня ў гарадскім тэатры Беластоку спявала Ірма Яунзем, ураджэнка Менску, латыскага паходжання, з усесаюзнай і нават шырэйшай славай. Яе сваякі, дзед і сястра сталі ахвярамі камуністаў. Тоже была сиротелочка, тоже была невеликая, а у сиротелки ты головка болит. Ты же моя сиротелочка, ты же моя невеликая, а у сиротелки да детки маленькие. Ты же моя сиротелочка, ты же моя невеликая, а у сиротелки да ножки болят. Ты же моя сиротелочка, ты моя невеликая, а
у сиротелки да грудка болит. Ты же моя сиротелочка, ты же моя недалечкая, а у сиротелки да хлеб-то нема. Ты же моя сиротелочка, ты же моя недалечкая. У адзін вечар з яўнзам у сераду 10 студзеня 40-го году Белдзяржэстрада ладзіла вялікі канцэрт у Беластоцкім паласе, то бок старым тэатры. Удзельнічаюць Омскі, Рыхтер, Кусавіцкі, Джигит, Нисенбаум, Нейфельд, балетны ансамбль Юдыты Берг, Часальскія. Кароткія заўвагі па асобах з таго, што вядома прынамсі. Омскі. У Омскай вобласці Расіі і зараз існуе вёска Беласток. Прабачце, больш і няма чаго дадаць. Рыхтер. Відавочна не піяніста-віртуоз Святаслаў Рыхтер, паходжаннем, дарэчы, той з Бярэзані пад Менскам, а хутчэй літаратурны крытык Д. Рыхтер з беластоцкага аддзялення Саюзу савецкіх пісьменнікаў Беларусі. Юдыта Берг перад вайной удзельнічала ў здымцы фільму на ідыш «Дэр Дібук» 37-го году. Дібук – злы дух паводле габрэйскай міталогіі. Юдыта працягвала займацца харэаграфіяй пасля вайны у жыдоўскіх тэатрах Уроцлава ды Лодзі, супрацоўнічала з рэжысэркай Ідай Камінскай, выконвала хасідскія танцы ў дакументалцы «Мы, якія перажылі» 47-го году. Часальскія. З іншага газетнага анонсу вядома, што іх было 5, але пра род сцэнічных заняткаў часальскіх можна толькі здагадвацца. Падрабязней спынімся на Майсеі Маше Кусавіцкім, бо па ім нашмат больш інфармацыі і даволі займальная. Дадзены запіс габрэйскага нацыянальнага гімну «Ха-Тіква» быў здзейснены ў міжваеннай Варшаве Моше Кусавіцкім і аркестрай Давыда Байгельмана, чый сын Пінкус, нагадаю, граў на трубе ў дзяржджазе БССР. Кракатук. Спявак жа нарадзіўся ў Смургонях 9 жніўня 1899 году у артадаксальнай юдэйскай сям'і і прытым вельмі музычнай. Бацька Авігдор Кусавіцкі быў настаўнікам музыкі і спеву, маці Альта – піяністкай. У выніку Маше, як і 3 браты, Якуб, Сымха і Давыд, стаў кантарам. Кожны з братоў меў свой стыль, усе 4 здабылі сусветную вядомасць. Наўздагон скажу, што дырыгент і кампазітар Сергей Кусавіцкі, муз-дырэктар бостанскай сімфанічнай аркестры, таксама сваяк Маше. Мажліва, тады і Конрад Том, чыё сапраўднае прозвішча Кусавіцкі, польскі кабарэтовы спявак, паэт, актор, кінарэжысэр і сцэнарыста. Пакуль паслухаем марш Генрыка Варса на словы Конрада Тома. Спяваюць уласна пан Том, ягоная жонка Зуля Пагажэльская і Адальф Дымша.
Смургоні на пачатку 20-го стагоддзя належалі да Віленскай губерні, і большасць насельніцтва ў горадзе складалі габрэі. Вучыцца сінагагальнаму спеву Кусавіцкі пачаў яшчэ дзіцям, слухаючы дома запісы праз фанограф. Акром спеву у малога Маше адкрылася схільнасць да жывапісу і скульптуры. І калі адной з ранніх працаў стаў партрэт расійскага цара, то сярод позніх бюст Джона Кеннеді. Кракатук. Першую сусветную сям'я Кусавіцкіх перажыла ў бежанстве ў Ростове-на-Доне. Праз родныя Смургоні праходзіла лінія фронту, таму места было цалкам разбуранае і названае мёртвым горадам. Паводле гісторыкаў, 16 тысячаў жыхароў вярнуліся толькі 130. Сярод іх і Кусавіцкія, але толькі на кароткі час. Сям'я перабралася да крэўнікаў у Вільню. У 20-м годзе Кусавіцкі стаў кантарам Савальскай сінагогі, пасля галоўным кантарам Вялікай сінагогі там жа, у Ерусаліме, Літвы. У 27-м перабазаваўся ў Варшаўскую Вялікую сінагогу, але рэгулярна завітваў і ў Вільню, і ў Вялікую сінагогу Беластоку. Дарэчы, менавіта ў Беластоку Маше выдаў габрэйскую азбуку «Кунст алефбет» з уласнымі ілюстрацыямі ды ўводзінамі на іўрыце і ідыш. Кожная літара праілюстраваная выявы чалавека, які рухаецца і практыкуецца. Жывыя літары застануцца ў дзіцячай свядомасці назаўжды. Akavio ben mahalalel oemel Akavio ben mahalalel oemel Takil dishlousho divorim V'yein atovo V'yein atovo Akavio ben mahalalel oimel Istakil bishlousho divorim v'yein atovo liedei avero Do miayin boso Olion nato Тут спявалася «Удумайся ў тры рэчы і не саграшыш. Зразумей, адкуль ты прыйшоў, куды ідзеш і перад кім табе трымаць адказ». Паралельна з рытуальным Маше Кусавіцкі выконваў і шведскі рэпертуар, што не надта віталі кансерватыўныя рабіны. Хаця да джазу, пэўна, не даходзіла. Але ж такім чынам яшчэ ў міжваенны час спявак здабыў міжнародную славу. Ягоны лірычны тэнар параўноўвалі з Янам Кіпурам і Энрыкі Каруза. Кусавіцкі гучэў ужывую, натуральна, на польскім радыё, наведваў з канцэртамі розныя куткі Польшчы да Еўропы, Лондон, Брусэль,
Брюссель, Антверпен, Парыж, Вену, Будапешт. У сярэдзіне 30-х падарожнічаў па Палестыне, у 38-м упершыню трапіў у Злучаныя Штаты і даў выступ у Карнегі-холе. Кракатук. З пачаткам другое сусветнае спявак разам з сям'ёй, ды дзякуючы дапамозе польскага падполля і партызанаў, апынуўся ў савецкай зоне, дзе распачаў новую кар'еру ў Белдзяршэстрадзе. Дарэчы, ягоная жонка Рая Зарэнкіна таксама паходзіла са смургонскай сям'і кантраў і валодала акадэмічным сапрана. Па-расейску яго прадстаўлялі Маісей Кусевіцкі, як і ў выпадку з Бяльзацкім, гук «э» з польскага арыгіналу перайшоў у расейскае «е», а пасля, адпаведна, у беларускае «я». Дарэчы, у ангельскім напісанні ягонае прозвішча складаецца не з 9, а з 13 літараў. У 1941 годзе выйшла плытка з маскоўскімі запісамі артыста БДЭ. Два папулярныя нумары з операў Лян Кавалё і Верді «Ариоза де Кансона». Решеткой должен скрыть рыдания и слезы, а под гримасой смешной Лукиада смейся, поёс над любовью разбитой, смейся и плачь ты над горем своим. Супольна з, так бы мовіць, опернымі стандартамі, Маісей Кусавіцкі спяваў і традыцыйныя песні, не толькі габрэйскія, але і іншых народаў. Калі пачалася вайна СССР з Нямецчынай, артыста пакінуў Беларусь і служыў у Тыфліскай нацыянальнай опернай трупе. Ёсць інфармацыя, што спявак нават атрымаў ордэн за заслугі. Па заканчэнні ваенных дзеянняў Маісей вярнуўся ў Варшаву, дзе паспеў зняцца ў згаданым фільме Натана Гроса «Мы, якія перажылі». Адтуль перабраўся ў Лёндан, з 3 смургонскімі братамі заспяваў у каралеўскім Альберт-холе перад 10 тысячамі чалавек. Неўзабаве ў 47-м годзе Маісей эміграваў у Нью-Йорк, дзе адчуваў меншы за сабой кантроль з боку кансерватыўных святароў. Музычны прадусер Бенедыкт Стамблер згадвае, што на нью-йоркскім пірсе колішняга артыста Белдзяршэстрады сустракаў бурлівы натоўп. Пасля чарговага канцэрту ў Карнегі-холе рэцэнзент «Нью-Йорк Таймс» зазначыў: «Адзін з выбітных галасоў нашага часу. Наўрад ці яго магчыма пераацаніць». Кракатук. У выглядзе выключэння забяжым яшчэ крыху далей у часе. Цягам 50-х-60-х гадоў Кусавіцкі працягваў выступаць і запісвацца на буйных лейблах як кантар і акадэмічны тэнар, збіраючы станоўчыя рэцэнзіі амерыканскіх крытыкаў. Памёр артыста ў 1965 годзе, пахаваны быў у Ізраілі. Цяпер Кусавіцкі лічыцца адным з найвялікшых кантараў 20-го стагоддзя, каралём кантараў свайго пакалення. Часопіс «Сінагагальныя музыкі» за верасень 2019 году зазначае, што запісы Маше не перадаюць усю калясальнасць ягонага вакалу, якая асабліва праяўлялася ў храмавай акустыцы з прыёмам форте-фортиссіма-фортиссіма і вібруючым купалам. Разам з высокім майстэрствам спеў Маше ўражваў па сутнасці як малітва простага габрэя, толькі музычна адоранага, з віленскага прыгараду Смаргоні. Сердце красавиц склонно к измене и к перемене, как ветер мая, с нежной улыбкою страсти клянутся, плачут, смеются, нам изменяя, вечно смеются, нас увлекают, изменяют.
шуття. Так же шуття. Часто мучения страсть нам приносит, на увлечения все ж сердце просит. Ласки их любимый, хоть они ложны, жить невозможно без наслаждения. Пусть же смеются, пусть увлекают, но изменяют. Им раньше я сам раньше я. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. 3940 Беласток. Разам са штатнымі артыстамі пад шыльдай Белдзяржэстрады ў цэнтральным горадзе заходняй Беларусі давалі канцэрты ўдзельнікі іншых мясцовых фармацыяў. Акторы польскага дзяржаўнага тэатру БССР, як Толя Манкевіч, Станіслаў Зніч ці Аліцыя Растаньская, удзельнікі польскага тэатру мініятураў і тэ-джазу Рознера, у прыватнасці вакальнае трыё і піяніста Леон Баруньскі з братам-акторам Уладзіміжам, чальцы габрэйскага тэатру мініятураў, сярод іншых Джиган і Шумахер, кадры Беластоцкай абласной філармоніі, піяніста Капусцінскі ці ўжо згаданы віяланчэліста Бакман. Не заўжды зразумела, хто ёсць хто і адкуль. У лютаўскіх канцэртах БДЭ ў Беластоку згадваюцца Йосіф Калодны, Давыд Фіш, Л. Раманская, С. Клон, Д. Заблудоўскі, Вайнберг, Кварт, Тарасевіч Турханоўскі, дуэт Чарлі і трыё Казімеры. Пройдземся па некаторых прозвішчах пасля фрагменту з балету «Пятрушка» Ігара Стравінскага, зайгранага бостанскай сімфанічнай аркестрай на чале з тым самым Сергеем Кусавіцкім. 1928 год. Пра піяніста Кварта згадвае даследчык польскага джазу Кшыштаф Карпінскі, апісваючы міжваенны Беласток. С. Кварт граў у гатэлі «Рыц» побач з тэатрам «Палас». Відавочна, музыка знайшоў сабе прызначэнне і пры новай уладзе. Пад Вайнбергам, пэўна, маецца на ўвазе таксама піяніста, малады кампазітар Майсей Вайнберг. Пра яго мы пагаворым пазней. Гісторык Войцех Слішынскі сцвярджае, што такое ж прозвішча насіў і кіраўнік абласной філармоніі. Кракатук. Спявак, бас-барытон Станіслаў Зніч меў сапраўднае прозвішча Фаертах. Не блытаць з братам, акторам Міхалам Знічом. Дата і месца народзінаў Стася дакладна невядомая. Ён пачынаў кар'еру ў варшаўскім тэатры «Рэвю» Карузеля. У 32-м годзе дэбютаваў у Вялікім тэатры, дзе працаваў да пачатку вайны. У операх Станіслава Манюшкі «Страшны двор» выконваў ролю Мацея, у «Вербум нобеле» Барталомея. У савецкім Беластоку пан Станіслаў спачатку далучыўся да тэатру мініятураў Казімежа Крукоўскага, а з яго перайшоў у польскі тэатр БССР. У 43-м годзе ў Вільні спевака расстралялі гітлераўцы.
Падобна, што аўдыёзапісаў з голасам Станіслава Зніча не засталося. Тады паслухаем брата. Фрагмент з фільму «Цо мой монж робі в ноцы» з саундтрэкам Ежы Пецярсбургскага. Слоу Фокс спяваюць Марыя Гарчынская, Міхал Зніч і той самы Казіміш Крукоўскі. А я не mogę, bo ja chcę spać. Ja zawsze mogę, a on chce spać. Któż ma się o mnie troszczyć, jeśli nie mąż? Wytłumacz mi, jak może spać tylko wciąż. No dobrze, wstaj. Nie mogę wstać. Co ja poradzę? Ja muszę spać. Ja wiem, ty ciągłym spaniem zgnębić mnie chcesz. Lecz na to mam radę też. Jeśli będziesz wracał z ranka, a potem aż do nocy spał, znajdę sobie dziś kochanka i ty za swoje będziesz miał. Ja sam ci mogę kochanka dać. Niesłychane. Lecz teraz idź już, bo ja chcę spać. Madam? Zmęczony i strudzony jestem do cena. Idiota. Tak jest. Dobranoc. У польскім тэатры ў Беластоку ў 1939-40 годах увогуле сабралася маса фактычных і будучых знакамітасцяў. Акром тых, каго мы назвалі, гэта Яцек Вашчаровіч з Седльцаў ды Саверын Бутрым з Вільні, а яшчэ Станіслаў Брылінскі, Уладыслаў Сташэўскі, Ірана Бароўская, Анджэй Шаляўскі, Браніслава Міхальская, Галіна Касабуцкая, Ежы Петрашкевіч, Наталля Плюцінская. Спынімся на Мячыславе Доўмунце. Сапраўднае прозвішча Юнчыц. Кракатук. Ураджэнец Варшавы, спявак, рэжысэр, актор тэатру і кіно, застаўся ў Беластоку фактычна да самога скону у 49-м. Хаця аднасезонна пасупрацоўнічаў з тэатрамі Элка і Вільні. У міжваенны час Доўмунд перайграў у мностве трупаў у розных гарадах Польшчы, зняцца ў пары нямых фільмаў ды ў рэкляме польскага Фіяту 508. Танга з тая рэклямы 37-го году выходзіла таксама асобнай кружэлкай. З панам Мячыславам спяваюць Адам Астан і Лена Жыліхоўская. Магчыма, сваячка генерала Жыліхоўскага, стваральніка сярэдняй Літвы. Nie ma jak jazda moim wozem 508 polskich Fiaty. Jako mąż zachwycam wciąż rodzoną własną żonę. Dzieci są zazwyczaj mną swym ojcem zachwycone. Zagłaszczę wóz, by sprawdza już ten pieści znów opłonę. Każdy jest rad, że nie ma wad nasz polski Fiat. I na tym wozie pierwszej klasy ruszamy sobie ten daleki świat. Powiecie nas wszystkie i lasy, nasz polski Fiat, nasz polski Fiat. Nastrój wytwarza się pogodny, poniesie nas na rytm szlak. Nasz biegły drog, jak łatwy niezawodny, ten 508 wóz, nasz polski Fiat. Непасрэдна ў штаце БДЭ мог апынуцца Людвік Сэмпалінскі. Асоба гэтага артыста кабарэ і кіно, рэжысэра і танцора, неаднойчы мільгала ў нашым джазавым серыяле. Варшавяк па нараджэнні першыя мастацкія вопыты правёў яшчэ ў школе, стварыўшы квартэт «Сігнал». Эканаміста паводле незавершанай адукацыі дэбютаваў у 1918 годзе ў кабарэ «Сфінкс». Юнак прыйшоў спяваць у кабарэ з касцельнага хору па прапанове арганіста і выступаў пад псеўданімам Богдан Керскі.
Пасля варшаўскіх звязаўся і з віленскімі, львоўскімі, лодзьскімі, кракаўскімі тэатрамі рэвю, не толькі як артыст, але і пастаноўшчык і, уласна, шэф. Кракатук. Сэмпалінскі ўдзельнічаў і ў сатырычна-палітычным тэатрыку «Станьчык», што значыць «прыдворны блазан». Сярод стваральнікаў гэтага калектыву значыўся ўжо называны намі раней Тадэвуш Кончыц з Берасця. У варшаўскім «Кур'еры» той называў Людвіка адным з найлюбёнейшых артыстаў, чый дыскрэтны камізм, мастацкі ўзровень, здольнасць злучаць гумар з сентыментам, бравурнасцю і тэмпераментам займелі столькі прыхільнікаў. Даследчык Дарыуш Міхальскі называе дэбютнай плыткай Людвіка Сэмпалінскага наступную з 2 факстротамі ўсё таго ж Ежы Пецерсбургскага, 1927 год. Miał wielki pociąg do muzyki, Rafałek od najmłodszych lat i zapał go ogarniał dziki, gdy smyczek swój na strunach kładł. Konwersatorium profesorzy dziwkowych gap uczyli go, a kiedy inni grali gorzej, wolali Rafał, posłysz to. Rafałek, jeszcze kawałek, ja proszę cię, talentem, temperamentem, spróbuj to samo miejsce, no nie krępuj się. To bierze, ja mówię szczerze, to pieści rozbiera mnie. Rafałek, jeszcze kawałek, ja proszę cię. On nie jest Pestak i Perchowicz, kawałek szczęścia nawet ma. Panna Malwina Rabinowicz go kocha jak 2 razy 2. Nie mówi nigdy nic nikomu, że on jej serce zadał co. Więc słyszał sąsiedzi w domu jej słodki i namiętny głos. Rafałek, jeszcze kawałek, ja proszę cię. Talentem, temperamentem, spróbuj to samo miejsce, no nie krępuj się. To wierzę, ja mówię szczerze, to pieści rozbiera mnie. Rafałek, jeszcze kawałek, ja proszę cię. Кінадэбют Людвіка Сэмпалінскага адбыўся таксама у 18 годзе ў нямецкім фільме «Das gelbe Schein» – «Жоўты пашпарт». Самі немцы тое кіно і забаранілі ў Трэцім райху. Перад вайной пан Людвік паспеў паўдзельнічаць прыкладна ў 15 кінафільмах, прычым 3 апошнія зняліся яшчэ да акупацыі, а на экраны трапілі падчас акупацыі з дазволу нацыстоўскіх уладаў. Кінаадаптацыя раману Элізы Ажэшкі «На днёмным» з удзелам Людвіка папросту згубілася. Варта згадаць і тое, што 31 траўня 39-га Сэмпалінскі спарадыраваў Чапліна і Гітлера ў тэатры «Алібаба». Артыста згадваў у мемуарах. Пасля здабычы Варшавы гітлераўцы былі ў маёй кватэры, выпытвалі, дзе я і калі вярнуся. Тое самае, зрэшты, было ў Вільні, дзе я знаходзіўся з іншымі ўцекачамі і дзе ўвесь час акупацыі мяне расшуквалі. Кракатук. У другім факстроце з Людвікам Сэмпалінскім спявае згаданая ўжо сёння Зуля Пагажэльская, чый лёс таксама звязаны з Вільняй. Яна разам з мужам Конрадам Томам прыехала туды на лячэнне ды памерла ў 36-м. Пагажэльская адзначылася ў гісторыі польскай эстрады як першая выканальніца Чарльстону, артыстка кабарэ і кінаактрыса. У гастрольных графіках пані Зулі значыліся сярод іншых гарадоў Пінск, Баранавічы, Ліда, Гародня ды Беласток.
panna, kreczate, pięknie narody, a na nią pewno wyjdzie Pana. Co za szyk, jaki dzień, spojrzeć aż bierze lęk na ten majestat i ten gest. A ten chusteczka pada u jej nóg, młodzian pyta, czy by mógł zostać dziewczę tym pokornym słów. Cała przyjemność po mojej stronie. Ja chciałbym jeszcze, ja chciałbym znów te jasne oczy, te nóżki w dłonie, to przecież żywe wcielenie mych snów. Cała przyjemność po mojej stronie. Dla pięknych kobiet mam zawsze czas. Bardzo przyjemnie było, nad wyraz było miło, więc jeszcze raz, więc jeszcze raz. Nie wiem jak, nie wiem skąd, czy to szał, czy to blond. Nikąd zeszła panna rana, wzięła ją, swoją moc, pełna świat ciepła noc i miasto, które woła znana. Nocy tej w mroku tam księżyc ją widział sam, gotową do smutnego snu. Już nie chusteczka w polskiej chwili tej, lecz koszulka sławności i całował ją tak samo tak. Cała przyjemność po mojej stronie. Ja pragnę jeszcze, ja pragnę znów. Te słodkie usta, ramiona i dłonie, to przecież żywe wcielenie mych snów. Cała przyjemność po mojej stronie. Dla pięknych kobiet mam zawsze czas. Bardzo przyjemnie było, tak wyraz było miło, więc jeszcze raz, więc jeszcze raz. У Вільню Людвік Сампалінскі трапіў не адразу, а праз Берасце і Беласток, дзе, па ягоных словах, раіліся зоркі. У прыватнасці ён мог сустрэць у Беластоку даўніх калегаў па сцэне Толю Манкевіч альбо Крукоўскага і аўтараў джазменаў, чые песні выконваў у кабарэ карасінскага, пецярсбургскага, баруньскага. Кракатук. У Вільні ж таксама віравала артыстычнае жыццё. Пан Людвік спачатку далучыўся да музычнага тэатру «Лютня», стаў частым госцем кавярні «Чырвоны штраль», апяянай ужо нашым сучаснікам Лявонам Вольскім. Неўзабаве Сампалінскі заснаваў і ўласны тэатр эстрадныя мініятуры на Едыміна 9. За канферанс тут адказваў Антоній Якштас, ён жа, праўдападобна, Эўфеміюш Яр, будучы ўдзельнік беластоцкага джаз-голу «Юранда», а на фартэпіяна граў Леон Померс з Пружанаў, ён жа памеранец, які раней быў адным з акампаніятараў Сампалінскага. Zaledwiem przyszedł na ten świat, mnie brano z rąk do rąk i szły zachwyty w krąg. Co cóż to za śliczny bąk, żem wyrósł oto jak ten kwiat mężczyźni boczą się, lecz z kobiet każda wie i broni mnie. Co temu winien Zygmuś, że jest taki śliczny? Co temu winien Zygmuś, że ma taki dzień? Czy to jest zbrodnia, taki wygląd estetyczny? Na jego widok nawet kamień też by zmiękł. Co temu winien Zygmuś, że jest taki śliczny? On jest jak Adam Brodziś, Morris Chevalier, a że w rodzinie wzbudza zachwyt bezgraniczny. Co temu winien jest nasz Zygmuś, pytam się. Przypadkiem szef wyjechał raz, szefowa mówi przyjdź, zagramy w remi brydż i będziemy kawę pić. Szef wrócił, no i zastał nas i byłby zabił mnie, lecz żona, to się wie, ujęła się. Co temu winien Zygmuś, że jest taki śliczny? Co temu winien Zygmuś, że ma taki wdzięk? Czy to jest zbrodnia, taki wygląd estetyczny? Na jego widok nawet kamień też by zmiękł. Co temu winien Zygmuś, że jest taki śliczny? On jest jak Adam Brodziś, Morris Chevalier, a że w kobietkach wzbudza zachwyt erotyczny. Co temu winien jest nasz Zygmuś, pytam się. I wiem, że gdy nadejdzie czas, u raju stanę bram, to mi wypomną tam, co na sumieniu mam. A wtedy znów zaśpiewa mi aniołków cały chór i stwierdzi tak jak mur, żem cnoty wzór. Co temu
Zygmunt, że jest taki śliczny? Co temu winien Zygmunt, że ma taki wdzięk? Czy to jest zbrodnia, taki wygląd estetyczny? Na jego widok nawet kamień też by zmiękł. Co temu winien Zygmunt, że jest taki śliczny? On jest jak Adam Brodziś Morris Chevalier, a że i w niebie wzłodza zachwyt bezgraniczny. Co temu winien jest nasz Zygmunt, pytam się. У віленскім тэатры мініятураў з Людвікам Сэмпалінскім супрацоўнічала і спявачка з Варшавы Марта Мірская, сапраўднае імя Аліцыя Новак. Адначасова яна была сувязной у арміі краёвай. Пані Марта мела альтовы дыяпазон і сярод іншага выконвала гіт Ірвінга Берліна «I got the sun in the morning» ва ўласнай адаптацыі на польскую. Пачуем напрыканцы выпуску. Кракатук. Мы пазначалі, што акрамя джазавага скрыпача Романа Месінга у Беластоку апынуўся і артыста-тэлепат Вольф Месінг, ураджэнец гуры Кальварыі, што ў мазавецкім ваяводстве. Пан Вольф нібыта сцвярджаў, што з дзяцінства быў знаёмы з Эйнштэйнам і Фройдам, што сустракаўся з Махатмам Ганді, гастраляваў па Японіі, Бразыліі ды Аргентыне, што гітлераўцы ацанілі ягоную галаву ў 200 000 марак за прадказанне наконт краху Трэцяга райху. У сучасных польскіх публікацыях яго называюць празорцам Сталіна. Але дзе тут міт, а дзе факт, ужо цяжка разабрацца. Ёсць меркаванне, што да таго, як трапіць у Беларусь, Месінг увогуле быў малавядомы. Яго бацька і браты загінулі пад акупацыяй. Самому Вольфу давялося некалькі месяцаў правесці ў турме НКВД. Запіс з кружэлкі 1929 году. Сеанс тэлепатычны. Плюс танга «Арака Курасон» у версіі Гольда Петерсбургскага. Uwaga! Eksperyment trzeci. Olimpia! Co ja wziąłem ze stola? Wam przedmiot nieduży i klowany. To jest dzwoneczek. Ola! Brawo! Brawo! Jeszcze brawo! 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 Proszę o spokój! Proszę o spokój!
Да Беластоку Вольф Мессінг дабіраўся, як і сімпалінскія, праз Берасце, а перад тым нелегальна пераправіўся праз Буг. Цытата з кнігі Ігнацыя Шэнфельда «Рабін з гары Кальварыя», напісанай ад імя Вольфа. Яны былі знаёмы асабіста. Брэст-Літоўск быў набіты ўцекачамі, і іх поток не спыняўся. Я вырашыў рушыць у Беласток, які цяпер стаў сталіцай заходняй Беларусі. У мяне там былі старыя знаёмцы. Я не ведаў ні беларускай, ні расійскай мовы, якія сталі паўсюдна абавязковымі. У Беластоку Вольф Мессінг запісаўся ў артыстычны прафсаюз і трапіў на прагляд у абласны дом культуры, дзе набіралі артыстаў для агіт-брыгадаў. Падобна, што тым займалася менавіта аддзяленне Белдзяржэстрады. Яшчэ цытата з кнігі. У першую чаргу патрабаваліся акардэаністы, баяністы альбо гарманісты і яшчэ так-сяк скрыпачы. Падыходзілі вакалісты, куплетысты, гумарысты, мастацкія чытальнікі. Было месца і для ілюзіяністаў. Беларускі дэбют тэлепата адбыўся ў беластоцкім клубе тэкстыльшчыкаў у зборнай імпрэзе. Кракатук. Калі Вольфа Мессінга і залічылі ў штат БДЭ, то пэўна на кароткі тэрмін, бо па хуткім часе яго накіравалі ў Менск, а адтуль у Маскву. Артыста займеў кантракт з мас-канцэртам і стаў гастраляваць па саюзе са сваімі псіхалагічнымі вопытамі, як гэта называлася. Чытаў думкі, уводзіў у гіпноз, знаходзіў схаваныя прадметы, агучваў прадказанні. І гэтак да ўласнага скону ў 1974. Не выключана, што сеансы Мессінга яшчэ падчас знаходжання ў БССР спалучаліся з джазам, бо пазней ён сябраваў з Леанідам Уцёсавым і выступаў на адной сцэне з аркестрай Йосіфа Вайнштейна. У наступным выпуску пашукаем джаз у асяродку БЯТМ, таварышы. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Jedzie pociąg w inny kraj, jedzie pociąg w daleki świat, po drodze mija doliny, góry, spieszy się. Jedzie pociąg w inny kraj, jedzie pociąg w daleki świat, zabiera serce, gorąco dyszy ciężko mu. Stacja, można wysiadać już. Stacja, można się spotkać tu. Znowu ruszył odjazd list, nie wysiadłeś, na pewno śpisz, a ja godzinę na dworcu salą czekam cię. Pewnie żeś w pociąg niechcący wsiadł, uciekłeś w daleki świat. Szkoda.